Вітаю вас! Сёння нядзеля 25 кастрычніка. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Эканоміцы Віцебскай вобласці ўдалося мінімізаваць негатыўныя наступствы знешняга крызісу. Па папярэдніх выніках з пачатку года амаль на 15% узрасла выручка ад рэалізацыі тавараў і паслуг. Забяспечана станоўчая рэнтабельнасць продажу 5%. Арганізацыі вобласці зарабілі 1 трыльён 200 мільярдаў рублёў чыстага прыбытку. Трэць адгружанай прадукцыі ў агульным аб'ёме інавацыйная, і гэта самы высокі паказчык сярод рэгіёнаў краіны. Разам з тым, асноўны паказчык валавы рэгіянальны прадукт пакуль ніжэй за мінулагодні. Гэта звязана са складанай сітуацыяй на рынках Расіі і Украіны, падзеннем экспартных цэн. Прадукцыя прыдзвінскіх вытворцаў сёння рэалізуецца больш чым у 70 краін свету і практычна ва ўсе рэгіёны Расіі. Прадукцыя беларускай дрэваапрацоўкі, тое, што ахвотна закупляюць за межамі краіны. Яна павінна стаць галоўнай крыніцай атрымання валюты, а развіццё дрэваапрацоўкі прыярытэтам для рэгіёна. Аб гэтым заявіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на пасяджэнні аблвыканкама. Між тым, не ўсе лясгасы займаюцца перапрацоўкай драўніны. Інна Кірыенкава працягвае. Бягучы год быў вельмі спрыяльным для лесанарыхтовак. Аб'ёмы вытворчасці драўніны за 9 месяцаў склалі 127% да плана і 114% да ўзроўню мінулага года. Тым не менш, выручка засталася на ўзроўні мінулага года, а 8 лясгасаў Віцебскай вобласці наогул спрацавалі з мінусам. На ценовом факторе мы потеряли, если взять курс не сегодняшний, а взять курс 9500, такой усредненный, мы потеряли порядка 64 миллиардов рублей. Эту аналитику мы делали, мы ее видим, мы ее знаем. То есть объемы у нас выросли, а сумма у нас существенно не увеличилась. Не ўсе лясгасы сёння займаюцца перапрацоўкай драўніны. У Глыбоцкім, Дзіснінскім, Полацкім і Ушацкім, да прыкладу, наогул няма сваіх цэхаў. На што кіраўнік вобласці заўважыў, што наладзіць тую ж лесапільную вытворчасць можна за месяц-другі і вырабляць прадукцыю, запатрабаваную на рынку, у тым ліку еўрапейскім, які напрацаваны дзесяцігоддзямі і сёння з'яўляецца асноўным для атрымання даходу. Патрэбна нарошчваць аб'ёмы вытворчасці. Тады будзе магчымасць павялічыць і заработную плату, якая ў сярэднім па галіне складае крыху больш за 5 мільёнаў рублёў. Так почему не организовать работу сегодня той лесопереработки в 3 смены? Заработать деньги, обновить сегодня оборудование, все остальное, что вам необходимо. Вы считаете, что следующий год будет лучше для вас? Лесагаспадарчая галіна адна з нямногіх, якая працуе на еўрапейскі рынок, і ў гэтых няпростых эканамічных умовах нельга ўпускаць магчымасці зарабіць валюту, заўважыў кіраўнік вобласці. Пакуль жа дрэваапрацоўка прыносіць асноўны прыбытак, хоць у апошні час лясгасы імкнуцца зарабіць на развіцці гадавальніцкай гаспадаркі і паляўнічай дзейнасці. Витебская область самой лесистой, самой по наличию звера, по лимиту отстрела, одна из самых лучших. Вместе с тем доходы Витебской области находятся на 4-м месте после Минской, Гомельской, Брестской области. То есть тоже здесь как-никакой, как вы говорите, миллиард там, и это уже есть доходы каждого предприятия. Резервы для павелічэння эфектыўнасці работы лясной галіны Віцебскай вобласці ёсць, прычым каласальныя, і іх трэба выкарыстоўваць. Павінна быць зацікаўленасць і з боку мясцовых органаў улады. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Сёння дзень аўтамабіліста і дарожніка. Прафесійнае свята многія з іх святкуюць на рабоце, а супрацоўнікі дарожна-будаўнічага трэста нумар 1 Віцебска увогуле ў камандзіроўцы. Яны занятыя на рэканструкцыі трасы М5 Мінск-Гомель. Гэта адна з важнейшых магістраляў краіны. Уваходзіць у панеўрапейскі транспартны калідор, які аб'ядноўвае Балтыйскае і Чорнае моры. Як працуюць землякі, даведалася Святлана Макаева.
20-кіламетровы участак дарогі М5, замацаваны за Віцебскім трэстам нумар 1, пачалі ўзводіць напрыканцы мінулага года, а сёння яго гатоўнасць складае 80%. На дарозе былі задзейнічаны штодзень каля 150 работнікаў усіх філіялаў трэста. Нягледзячы на любое надвор'е, работа не спынялася. На участку былі ўзведзены пуцеправод, 2 масты, пешаходны пераход і нават 1 пераход для жывёлы. Дорога старая была шириной 8 метров асфальтобетонного покрытия, 2-метровые обочины, а построила ДСТ 2 полосы по 10 метров шириной, 2-полосная в одну сторону, 2 полосы в обратном направлении. Кожную сераду тыдня збіраецца штаб галоўных спецыялістаў трэста і падрадных арганізацый, каб правесці сумесны агляд аб'екта, ацаніць зробленае адпаведна з установленым графікам. Здача аб'екта намешана на сярэдзіну будучага года. Дорога будет первой технической категории. Покрытие асфальтобетон, щебеночно-мастичный с добавлением на резино-битумном вяжущем. Это достаточно такая новая технология, разработанная наш Белдорни институт разработал. Принято решение к 3 июля, приурочили ввод объекта, поэтому мы работаем именно вот на этот результат. Будаўніцтва вядзецца за кошт прыцягнення крэдытных рэсурсаў кітайскага банка. Генеральным падрадчыкам аўтамабільнай дарогі М5 з'яўляецца кітайская карпорацыя. Мы выконваем кантрольныя функцыі над правядзеннем будаўніцтва дарогі і адзначаем якасную работу дарожна-будаўнічага трэста нумар 1. Няма адставання ад графіку. Да прафесійнага свята Дня аўтамабілістаў і дарожнікаў лепшыя работнікі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі рознага ўзроўню. 5 удостоены высокага звання ганаровы дарожнік Рэспублікі Беларусь. Святлана Макаева, Сергей Котел, навіны, Гомель, Віцебск. Самая высокая ў рэспубліцы ўраджайнасць бульбы ў Віцебскай вобласці. Аграрыі паўночнага рэгіёна завяршаюць яе ўборку з ураджайнасцю 283 цэнтнеры з гектара. Нарыхтавалі больш за 100 000 тонн, амаль палова з палёў Талачынскага кансервавага завода. Ураджайнасць другога хлеба тут складае 535 цэнтнераў з гектара. Гэта лепшы паказчык не толькі ў рэгіёне, а і ў краіне. Сярод лідараў таксама гаспадаркі Шумілінскага, Віцебскага і Верхнядзвінскага раёнаў. Уборка ўраджаю завяршаецца. Сілы аграрыяў зараз сканцэнтраваныя на ўздыме Зяблева. Тэхніка прайшла чвэрць ад запланаваных плошчаў. У Віцебску прайшоў агульнагарадскі суботнік. У паркі і скверы абласнога цэнтра выйшлі сотні гараджан. Разам прыбіралі апалае лісце і саджалі дрэвы. Нягледзячы на тое, што на вуліцах Віцебска штодзень працуюць сотні камунальнікаў, дадатковая рабочая сіла гэтай службе прыйшлася дарэчы. Рэпартаж Віктара Праліча. Нягледзячы на кастрычніцкую непагадзь, а прагнозы сіноптыкаў спраўдзіліся, суботнік суправаджаўся кароткачасовым дажджом, жадаючых навесці парадак менш не стала. Па папярэдніх падліках на вуліцы горада выйшлі сотні гараджан. Сярод іх і шматдзетная маці, эканаміст радзільнага дому нумар 2 Віцебска Аксана Барбуцька катэгарычна вырашыла, калі дапамагаць любімаму гораду, дык сям'ёй. Сабой она привяла малодшага сына Александра. Мы в первый раз на таком субботнике. Со мной помощь большая. Это мой сын, который мне безумно помогает, как вы видите. Фронт работы не сціплы. Набережная рэк Віцебска, сквер і парк 70-годдзя перамогі. Дарэчы, на апошнім высадзілі не адзін дзесятак розных дрэў. Сегодня здесь будет высажена туя, можжевельник и остальные все лиственные. Эти деревья все буквально с нашего питомника. Именно у нас их сами мы выращиваем. Время как раз для посадки. Именно сейчас нужно их и высаживать. Перад агульнай справай усе роўныя адложили ў суботні дзень свае канспекты студэнты віцебскіх каледжаў і універсітэтаў, змянілі дзелавы касцюм на рабочую форму прадстаўнікі адміністрацыі горада, чыноўнікі мэрыі. Все-таки мы северная культурная столица, город фестиваля. Хочется, чтобы город был очень красивый. Итак, все гости, как я уже говорил, приезжают, отмечают высокую культуру в городе Витебске, чистоту, порядок. Но это не предел. Мы хотим, чтобы город еще был краше. К этому надо стремиться. Я думаю, что это будет приятно всем. И гостям, а самое главное, жителям города. Когда люди живут в красивом, хорошем городе, это приятно, вызывает определенную гордость. Карысць ад такой згуртаванай работы не толькі відавочная, але і фінансавая. Заробленыя сродкі падчас асенняга суботніка, а прыкладная сума 1,5 мільярда рублёў, пойдуць на добраўпарадкаванне і развіццё Віцебска. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны
Бяспека працы, пенсійнае забеспячэнне, выкананне дырэктывы нумар 2 і новыя формы работы ў стацыянарных установах сталі прадметам для абмеркавання на чарговай калегіі Камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага аблвыканкама. З падрабязнасцямі Настасья Броўка. Пастаянная работа па паляпшэнню умоў працы дае свае вынікі. На працягу некалькіх гадоў у Віцебскай вобласці паказчык прафесійных захворванняў самы нізкі ў рэспубліцы. Намецілася тэндэнцыя да скарачэння колькасці вытворчых траўмаў. Гэты вынік мэтанакіраванай работы па мадэрнізацыі вытворчасці і стварэнні бяспечных умоў працы. Ежегодно увеличивается количество денежных средств, затрачиваемых на модернизацию и техническое перевооружение предприятий. В текущем году на эти цели израсходовано более 900 миллиардов рублей. Улучшены условия труда на 250 предприятиях. Вялікія сродкі штогод накіроўваюцца на выплату пенсій і дапамог. В Витебской области пенсии получает почти 350 тысяч населения. Ежегодно в нашей области назначается более 18 тысяч новых пенсий. И расходы вообще колоссальные на выплату пенсии. Вот только за 9 месяцев текущего года направлено более 9 триллионов рублей для обеспечения выплаты пенсии пенсионерам нашей области. Абмяркоўвалі на калегіі і працу па стварэнні новай мадэлі рэабілітацыйнай прасторы ў стацыянарных сацыяльных установах. За папярэднія 2 гады на удасканаленне тэхналогій па рэабілітацыі грамадзян у дамах-інтэрнатах накіравана каля 2 мільярдаў рублёў спонсарскіх і позабюджетных сродкаў. За 9 месяцаў бягучага года ўжо освоена больш за 1 мільярд рублёў. У нас очень хорошо оборудован прогулочный двор, где у нас сделана волейбольная, баскетбольная, футбольная площадка. У нас играют теннис. Когда выходишь на прогулку и светит солнце, это не сказать, что это дом-интернат для именно психоневрологических больных. Это, на сегодняшний день можно назвать санаторием. Падобныя ўмовы ствараюцца ва ўсіх інтэрнатных установах і тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне робіць усё магчымае, каб забяспечыць высокую якасць жыцця насельніцтва незалежна ад узросту. Настасья Броўка, Леонид Табола, навіны Віцебск. Шведская служба занятасці дапаможа калегам з Віцебскай вобласці стварыць прагнозную мадэль для рынку працы. Мемарандум аб узаемаразуменні быў падпісаны ў Камітэце па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага аблвыканкама. Шведская дэлегацыя прыехала ў Віцебск, каб абмяняцца вопытам і інфармацыяй аб стане рынку працы. Візіт даў старт праекту ўдасканалення дзейнасці Дзяржаўнай службы занятасці насельніцтва Рэспублікі Беларусь. Праект разлічаны на 3 гады і накіраваны на вывучэнне рынку працы і складання прагнознай мадэлі, а таксама ўдасканаленне дзейнасці службы занятасці. Комитет по труду, занятости и социальной защите Витебского облсполкома уже 10 лет работает с Королевством Швеции. Работает в рамках проекта «Социальная адаптация молодых людей с ограниченными возможностями». С текущего периода, с этого года, мы начинаем новую страницу в нашем международном сотрудничестве по вопросам содействия занятости населению. Этот проект уже реализовывается в городе Минске. И было выбрано две области – Витебская область и Гродненская область. В рамках нашего проекта мы будем работать над составлением регионального прогноза для Витебской области. И спустя какое-то время работы по проекту мы собираемся представить наглядный результат нашего прогноза состояния рынка труда в Витебской области и представить какой-то конечный продукт, который будет создан совместно с нашими коллегами из Витебска. Віцебская служба занятасці пазнаёміла шведскіх калег з тым, як рэалізуюцца праграмы арганізацыі часовай занятасці ў сацыяльных установах рэгіёну. Захаваем лес чыстым. Сотні добраахвотнікаў па ўсёй вобласці далучыліся ў мінулыя выхадныя да рэспубліканскай акцыі «Чысты лес». Толькі ў Віцебскім раёне на ачыстку ад смецця зон масавага адпачынку выйшлі больш за 500 чалавек. Работнікі розных прадпрыемстваў і арганізацый, студэнты і школьнікі. Разам з працоўным дэсантам наводзіць парадак накіравалася і наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Захаванне чысціні і парадку ў лясах бліз горада альбо дачных кааператываў – галаўны боль для леснікоў. Тут больш за ўсё несанкцыянаваных звалак і смецця. Па некалькі разоў у год даводзіцца работнікам лясгасаў займацца уборкай. Выходзяць нават цэлымі сем'ямі.
Люди ходят, конечно, отдыхают, а почему за собой не могут убрать? Взять пакетик и сложить весь мусор с собой унести. Было бы намного чище, и нам бы меньше работы было. Вось такую непрыглядную карціну можна было бачыць у лесе бліз дачнага кааператыва «Лучоса». Груды смецця паўсюдна. Адзінае, заўважае работнік Віцебскага лясгаса Віктор Ткалін, людзі сталі складзіраваць смецце ў пэўных мясцінах. Адразу 5 мяшкоў набралі ў адным месцы. Все зависит от людей, вы знаете. Если люди самостоятельные, они никогда... Они даже, хотя бы в мешок какой-то положили и под дерево поставили. Это довольно проще. Прийти, забрать сразу все и унести. А так бутылки бьют даже, бескультурие. Да карыснай справы ахвотна далучылася і моладзь. Актывісты БРСМ узялі пад апеку лясную зону бліз станцыі Лучоса. Каб прыцягнуць увагу адпачываючых, вырабілі і павесілі агітацыйныя таблічкі. Жадаючых падтрымаць акцыю з кожным разам расце, асабліва сярод моладзі. Юрый Квасаў не ўпершыню выступае за парадак і чысціню ў лесе. Заўважае, а хто, калі не мы. Обидно, что просто оставляют столько мусора, не убирают за собой. К тому же, должен же кто-то это и что-то убрать. Помочь природе, оставаться чистой и прекрасной. Вось толькі абудзіць сумленне ў грамадзян, якія забруджваюць прыроду, пакуль не ўдаецца. І гэта галоўная праблема, заўважаюць леснікі. Сітуацыя з вывозам смецця ў дачных кааператывах сёння не выклікае нараканняў. С ними мы уже года 2 как наладили отношения, то есть у них есть договора, заключенные со спецбазой, есть свои мусорные баки. И с дачными кооперативами на сегодняшний день я хочу сказать, что ситуация очень даже неплохая. Самая основная проблема – это наши люди, которые, к сожалению, не всегда могут за собой брать. Праўду ў народзе кажуць, чыста не там, дзе ўбіраюць, а там, дзе не смецяць. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. До 1 студзеня ўсе садаводчыя таварыствы абавязаны арганізаваць збор адходаў і заключыць дагаворы на іх вываз. Такую задачу паставіла перад дачнікамі абласная калегія камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. 5-я частка ўсіх таварыстваў сёння не мае дакументаў на арганізаваны вываз смецця. Гэта адна з асноўных прычын парушэння прыродаахоўнага заканадаўства. Між тым, кожнае 7-е садаводчае таварыства і гаражны кааператыў Віцебскай вобласці увогуле не прайшлі перарэгістрацыю. Тут не сфарміраваныя нават органы кіравання, якія павінны ў тым ліку клапаціцца аб экалогіі. Спытаць няма з каго. Эколагі заклікаюць мясцовыя органы ўлады аказаць падтрымку ў падборы ініцыятыўных людзей на пасаду старшынь садаводчых таварыстваў і гаражных кааператываў. Будзе гаспадар, будзе парадак на зямлі. В этом году установлено более 350 нарушений. Составлено около 150 протоколов на сумму более, по-моему, 150 миллионов рублей. И прежде всего, конечно, это вопросы обращения с отходами. Это и отсутствие схем обращения с отходами, это незаключение договоров со специализированными организациями на вывоз отходов, это отсутствие контейнерных площадок, и иные вопросы в деятельности садоводческих товариществ, гаражных кооперативов, которые в том числе являются в компетенции местных органов власти. Коні, каты, сабакі, гусі і нават ручны крумкач. Усе яны жывуць на адным двары ў вёсцы пад Полацкам. Іх гаспадары змянілі шумную сталіцу на клопатную гаспадарку і знайшлі тут сапраўдныя жыццёвыя каштоўнасці. У госці да полацкіх дауншыфтараў адправіўся Артур Смалякоў. У доме Яніны Маслоўскай з дзяцінства было шмат жывёл: коцікі, рыбкі, чарапахі, але пра 4 уласных скакуноў ніколі і падумаць не магла. Пачыналася ўсё ў 2009-м. Першыя насельнікі падворку — савецкі цяжкавоз «Колас», лабрадор Джек і беспародны сабака па мянушцы Рыжы. У кожнага свая сумная гісторыя. Коней забіралі з бойню ў збяднелых гаспадарак, сабак ратавалі ад усыплення і жорсткіх гаспадароў. Линда – это беспородная собачка, тоже приличных размеров. У нее судьба вообще нелегкая. Она жила у мужчины, он злоупотреблял алкоголем. И он, когда ее хотел убить, он ее перерезал горло, но не дорезал. И у собаки это все загноилось. Это все было очень страшно. Я ее забрала оттуда, вылечили, и теперь она у нас живет. З шумнай сталіцы ў вёску Азіна Полацкага района маладая сям'я пераехала 6 гадоў таму. З таго часу аб гэтым не шкадавалі. Такіх, як яны, зараз называюць дауншыфтарамі. Іх жыццёвая філасофія — простыя каштоўнасці.
4 кані розных парод, каты, сабакі, гусі і нават ручны крумкач. Усе яны мірна жывуць на падворку звычайнай полацкай сям'і. Суседзі на такі зоопарк не скардзяцца, дапамагаюць садавінай і гароднінай. Каб пракарміць адных толькі коней на зіму патрэбна 25 тонн сена. Знайсці корм для коней сёння праблема. У гаспадарках адмова за адмовай. За збожжа маладая сям'я ездзіць у горад, дапамагае сельсавет. Але каб забяспечыць жывёл рэгулярным абедам, патрэбны немалыя грошы. Каб зарабіць, Яніна змяніла прафесію. За школьнага настаўніка ператварылася ў каваля і рамесніка. Новы лад жыцця поўнасцю задавальняе. Я раньше жила в Минске, переехала в деревню. Здесь жить круче, лучше, спокойнее. Здесь экология. Вот. И здесь есть размах, где развернуться, в отличие от города. А соседи наши, они смотрят с удивлением, что вот молодые приехали, хозяйство такое, где-то чем-то помогут. Ну, мы, соответственно, тоже не оставляем в обиде. Вот. Мы навозика на огородик, чтобы росло все хорошо. Ну, с пониманием относятся. Даглядаць за скакунамі Яніне і Александру дапамагаюць валанцёры. Конны клуб дарагое хобі, а гэты падворак бясплатнае. Канялюбы чысцяць стайню і пасвяць жывёл, а ў падзяку верхавая язда. Женя Карсакова з Янінай пазнаёмілася ў інтэрнэце 2 гады таму. Дзяўчына цікавілася, як вылечыць жарабца, якога выкупіла з цырозам печані. Не выратавала, але і любімае хобі не кінула. Цяпер кожны дзень прыязджае ў Азіна з Новополацка. Общение завязалось, она как-то подсказывала по кормлению, как что делать, какой составить рацион для лошади, витамины. Ну, в общем, так и сблизились. Мы дружим, она моя подруга, но также я помогаю здесь. Могу там вот сено мы заносим, помогаю убирать на территории, лошадей чистить. Ну, иногда мы и катаемся вместе. Для таго, каб накарміць і выпасвіць жывёл, гаспадары зоопарка прачынаюцца ў 6 раніцы. Хутка прыйдзецца ўставаць раней, у планах развядзення коз. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны, Полацкі раён. У Оршы бэбі-бум. За один тыдзень кастрычніка тут на свет з'явіліся 4 двойні. Прычым адна з іх нарадзілася ў дзень маці. Між тым двайняткам у мясцовым радзільным доме не здзіўляюцца. Тут яны з'яўляюцца на свет з зайздроснай рэгулярнасцю. У мінулым годзе у Оршы нарадзіліся 20 двойняў, а ў гэтым ужо 14. На Оршу прыходзіцца кожная 4-я двойня ў Віцебскай вобласці. Нашы карэспандэнты ўпэўнены, што самы час казаць пра аршанскі феномен. Данила и Кирилл Дятловские вучні 4 класса 4 школы Орши, подобные к 2 кроплі воды, хотя розныя по характары. Пара близнят и не одна знойдзецца ў кожнай школе. У чэрвені мінулага года ў мясцовым роддоме за 5 дзён на свет з'явіліся 5 пар двойнят. Шчаслівая маці Вероніка Сухадольская адна з віноўніц летняга перапалоху. З розніцай у 2 хвіліны ў яе нарадзіліся Алексей і Яўген. Такому прыбаўленню ніхто ў сям'і не здзівіўся. Маладая маці сама з двойнят. И счастье, и хлопоты, все вдвойне. То есть без папы, без бабушек здесь не обойтись. Адыходзячы тыдзень кастрычніка прынёс яшчэ одну сенсацыю. У Оршы на свет з'явіліся 50 дзяцей, хаця звычайна за 7 дзён не больш за 30. І зноў двойні. 4 маці атрымалі шчасце, помноженное на 2. Двойни у нас рождаются немножко чаще, чем в других регионах. И это хорошо, потому что дети – это счастье нашей республики, это наше будущее. А когда их 2, то это двойное счастье. В семье у нас получилось уже 4 детей. 2 мальчика и сейчас двойняшки, 1 мальчик, 1 девочка. Которое поколение мы знаем, не было двоен. Ну, наверное, мы будем первыми. Маці ў 3-4 раз Тетяна Лапянкова стала ў свята Пакроваў, калі ў нашай краіне адзначаюць Дзень маці. Але не толькі на нябесную абарону маюць права разлічваць маладыя бацькі. Толькі ў Віцебскай вобласці розныя віды дапамог на дзяцей атрымліваюць 37 тысяч сямей. Можно говорить еще о той помощи, которая предусмотрена также нашим государством по предоставлению услуг при рождении сразу же одновременно 2 деток и более. В Витебской области у нас свыше 70 человек уже получают на безвозмездной основе услугу няни по уходу за детками. 89 семей получают единовременное пособие при рождении 2 и более детей. На каждого ребеночка по 2 бюджета прожиточного минимума. У Оршы тым часам рыхтуюць першы фестываль двойнят. Бэбі-бум – гэта нагода для гонару.
Виктор Пралиш, Ольга Масловская, Александр Петровецкий. Новины Орша. Сямейнаму абрадаваму святу хрэзьбінам прысвяцілі сёлета міжнародны фестываль народнай культуры «Беларускі кірмаш» у Даўгаўпілсе. Фальклорнае свята ў горадзе пабраціме Віцебска ладзіцца ў 5-й раз, і штогод яго тэма змяняецца. Пасля заручын, сватаўства і вяселля цыкл завяршаюць хрэзьбіны. Удзел у форуме ўзялі калектывы з Беларусі, Латвіі, Літвы, Польшчы і Эстоніі. Пра беларускае свята з замежным акцэнтам у наступным сюжэце нашай праграмы. Паглядзець на сапраўдны беларускі кірмаш сёлета з'ехаліся госці з 5 краін свету. 5 гадоў таму гэтае свята пачыналася як звычайны фальклорны канцэрт, а цяпер стала міжнародным фестывалем. Таму ў яго праграме з'явілася статуснае мерапрыемства. Канферэнцыя «Культурны мост» Латвія, Літва, Эстонія, Польшча, Беларусь з падпісаннем пагадненняў аб супрацоўніцтве. Этот фестиваль, он собирает очень много людей, которым дорога белорусская культура, которым дорог белорусский язык, которым дороги белорусские обычаи и традиции. Каждый год этот фестиваль, он привносит что-то новое. И мы видим бесконечное движение вперед и надеемся, что и через 10, через 15 лет этот фестиваль будет доставлять радость белорусам, проживающим в Латвии, и всем людям, которые относятся хорошо к Беларуси. Шумно, яскрава і по-беларуску гостинно. На кірмашы свае вырабы прэзентуюць рамеснікі. Саматканыя паясы, вырабы з гліны і саломкі. Браслаўскія майстрыцы падзяліліся старадаўнімі сакрэтамі стварэння лялькі-абярэга для немаўлят. Чтобы сделать куклу, нужно сразу освободиться от разных злых эмоций, энергии, чтобы у тебя было хорошо. Я села делать куклу, значит, мне должно быть все хорошо. У меня чистая душа, совесть, у меня настроение, и я делаю оберега. Я делаю оберега на удачу, на счастье, на здоровье, все было хорошо. Тут жа знайшлося месца дабрачыннай акцыі. Кожны, хто прынёс у падарунак беларускую кніжку, атрымаў узамен фірменны сувенір фестывалю «Бузік шчасця». Успомніць імгненне 4 папярэдніх беларускіх кірмашоў дапамагла фотовыстава мясцовай журналісткі. Главная идея этой выставки в том, чтобы показать, насколько у нас многонациональный город и что белорусы составляют очень важную его часть. Это можно видеть по количеству людей в зале, по количеству коллективов, которые у нас есть. У гала-канцэрце на фестывальную сцену выйшлі самадзейныя беларускія калектывы з Даўгаўпілсу. Тэатралізаванае музычнае прадстаўленне падтрымалі і замежныя гости. Все наши артисты, они живут вот этой связью с Беларусью. Для них вот этот белорусский дом, в котором мы репетируем, встречаемся, праздники отмечаем, дни рождения, это их образ жизни, это вот та нить, которая связывает их со своей родиной. Беларусы другая по колькасці нацыянальная меншасць у Латвіі. На пачатак 2015 года гэта амаль 3,5% жыхароў краіны. І па культурным супрацоўніцтве са сваёй радзімай яны на першым месцы. Шматлікія беларускія грамадскія аб'яднання падтрымліваюць і захоўваюць нацыянальныя традыцыі, культуру і мову. І з дапамогай такіх міжнародных фестываляў распаўсюджваюць гэты вопыт у суседніх краінах. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Даўгаўпілс, Латвія. Міліцыя Віцебска шукае зламысніка, якога падазраюць у серыі разбойных нападаў на ларкі. 2 выпадкі адбыліся з розніцай у 1 месяц. І хаця пацярпелыя прадаўцы нязначна разыходзяцца ў апісанні асноўных прыкмет злачынцы, праваахоўнікі схільныя думаць, што гэта справа рук аднаго і таго ж чалавека. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Першы разбойны напад на невялікі гандлёвы павільён адбыўся ў Віцебску 25 жніўня. Сярод белага дня ў дварах шматпавярховак на праспекце будаўнікоў мужчына зайшоў у ларок і, пагражаючы прадаўцу ножом, забраў блок цыгарэт і 370 000 рублёў з касы. Літаральна праз месяц сітуацыя паўтарылася на вуліцы Праўды. Толькі цяпер у руках злачынцы быў прадмет падобны на пісталет. Да і грашовая выручка, якую ён забраў, аказалася большай – звыш 6 мільёнаў рублёў. Той вечар прадавец у падрабязнасцях памятае і зараз. Адразу пасля інцыдэнту зламыснік закрыў яе ў павільёне на ключ, а дзяўчына настолькі спужалася, што нават не адразу пачала званіць у міліцыю. Я растерялась, была в шоке, поэтому почему-то вот набрала сразу начальнику. Он сказал: звони в милицию. Вот я положила трубку и буквально сразу набрала номер милиции. Пока я давала описание, они уже оперативно приехали. У абодвух выпадках па апісанні відавочцаў складзеныя фотароботы злачынцаў. І хаця ў іх ёсць нязначныя разыходжанні, праваахоўнікі мяркуюць, што гэта адзін і той жа чалавек. Почерк зламыснікаў аднолькавы. Преступник в течение дня заходил в ларек, магазин, павильон, требовал у продавца
чтобы она предоставила ему сигареты для продажи. И в этот момент доставал предмет, похожий на нож, во втором случае предмет, похожий на пистолет, и забирал денежные средства. Хотя разбежка небольшая, где-то в возрасте, где-то в росте, можно предположить, что преступником являлся один и тот же гражданин. Гэтыя здарэнні атрымалі шырокі грамадскі рэзананс. Разбойныя напады вызначаюцца сваёй дзёрзкасцю. Падобных нахабных злачынстваў у Віцебску не адбывалася апошніх гадоў 10. Праваахоўнікі звяртаюцца за дапамогай да грамадзян, гарантуюць ананімнасць і ўзнагароджанне. Такія невялікія гандлёвыя павільёны, як правіла, не абсталяваныя ні сістэмай відэаназірання, ні нават трывожнай кнопкай для хуткага выкліку міліцыі. Тым часам усё гэта магло б дапамагчы праваахоўнікам затрымаць злачынцу, верагодна, нават па гарачых слядах. Дарэчы, у гэтым ларку пасля разбойнага нападу камеру відэаназірання ўсё ж такі устанавілі. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Віцебскія праваахоўнікі ініцыіруюць устаноўку камер відэаназірання ў шматпавярхоўках абласнога цэнтра. Сёння імі абсталявана паўсотні высотак горада. Лічба невялікая, але эфект ад такога ноу-хау ўжо ацанілі жыхары і міліцыя. За 9 месяцаў бягучага года з дапамогай сістэмы даказаць правапарушэнне ўдалося ў 67 выпадках. Пра навацыі ў бяспецы Віктор Праліч. Агітацыю за ўстаноўку камер відэаназірання на шматпавярхоўках Віцебска праваахоўнікі пачалі са старшынь таварыства ўласнікаў жылля. Эфектыўнасць такога абсталявання незразумелая, мабыць, толькі дзецям. Міліцыя да дыялогу падышла канструктыўна, узброілася не толькі сухімі лічбамі статыстыкі, але і прадэманстравала прыклады крымінальных здарэнняў, знятых камерамі відэафіксацыі. В жилом секторе, я вам скажу, основными преступными посягательствами является автотранспорт. Это либо хулиганство, либо кража с автомобиля. Это кража велосипедов с подъездов, колясок, ну и то же самое хулиганских проявлений, что касается причинения нанесения телесных повреждений. Все хулиганские проявления преступления, они будут раскрыты 100%, потому что будет картинка того лица, который это дело совершил. Александр Долніковскі, старшыня аднаго з таварыства ўласнікаў Віцебска, стаяў ля вытоку ІДС насціць пад'езды мікрараёнамі цэнтр камерамі назірання. Год таму дамы подключили до программы «Бяспечны дом» и бесплатно усталявалі камеры. Вот буквально неделю назад на Чкалова 66 зеленкой облили машину. Естественно, нашли правонарушителя, который был за счет вот этой вот камеры. Відэа захоўваецца ў сістэме месяц. У сярэднім абаненцкая плата за сістэму не перавышае 20 000 рублёў. Засцерагчы сваё жыццё і маёмасць за такія грошы здаецца неверагодным. Аднак, як прызнаюць у таварыстве, такое ноу-хау вітаюць не ўсе жыхары, але большасць кошт пытання не цікавіць. Это вопрос безопасности, вопрос чистоты. Потому что немаловажно, что мы видим в подъездах. Если мы видим какие-то безобразия, можно хотя бы понять, кто эти безобразия сделал. Ну и потом это безопасность наших детей, безопасность наших автомобилей под подъездом. Опять же, в случае каких-либо повреждений мы понимаем, кто это сделал и с кого спрашивать. У рэгіёне пад наглядам камер знаходзіцца больш за 1500 аб'ектаў. У рэжыме онлайн працуюць 7000 сістэм не толькі ў жылым сектары, але ў школах і на прадпрыемствах. І само сабой у месцах масавага знаходжання жыхароў, што дапамагае захоўваць правапарадак. Віктор Праліч, Дмітрий Котов, навіны, Віцебск. Ружовую подлогу специально для своего выступления привязил в Витебск танцевальный коллектив со Швеции. 28-й международный фестиваль сучасной хореографии АФМС пройдет с 19 до 22 листопада. Свои спектакли представят коллективы из Беларуси, России, Швеции, Швейцарии, Польши, Италии, Испании и США. После долгих перамоў организаторам удалось домовиться про приезд мексиканских артистов. Основная подея фестивалю – белорусский конкурс сучасной хореографии. Сёлета заявки для удела у ім подали больше за 20 коллективов. Витебск представить одразу 4. Театр-студия сучасной хореографии Дианы Юрченки, проект «Свой почерк», школа сучасного танца «Нити» и проект Дарьи Тихоновой и Евгена Зелянкова з Витебского технологичного университета. У рамках международного форуму запланованные так само практичные и теоретичные майстер-классы, мастацкая и фотовыставы. Самым видовищным обещает стать концерт открытия АФМС. Одно из главных событий открытия, посвященное Евгению Памфилову, это легендарная знаковая фигура для российской хореографии. Это фигура, благодаря которому, наверное, очень многие учились на его восприятии современной хореографии вообще постсоветского пространства. Это человек, который спокойно мог общаться с самодеятельными коллективами, при этом ставить и в Большом театре, и в Мариинском театре.
Это человек, который действительно на гребне всегда был и авангардных каких-то течений. Покажем, какой разноплановый, разносторонний был художник Панфилов, как он был и трагик, и комик, и закончим на смешной, веселой ноте и добрым словом вспомним этого человека. Па выніках конкурсу міжнароднае журы вызначыць сярод удзельнікаў 3 пераможцаў. Акрамя таго, будуць уручаны спецыяльныя прэміі. Сярод іх спецыяльная прэмія Яўгена Панфілова і ўзнагарода за сэнсавае напаўненне танца. Аматараў сучаснай харэаграфіі чакаюць некалькі гучных прэм'ер. Арганізатары форуму абяцаюць разнастайнасць жанраў, ад лірыкі да трагедыі і фарсу. Білеты на канцэрты міжнароднага фестываля сучаснай харэаграфіі АФМС ужо ў продажы. Арган-сола ў 4 рукі у дуэце са скрыпкай, трубой, флейтай і камерным хорам. У 20-й раз у Полацку гучаць акорды міжнароднага фестывалю арганнай музыкі «Званы Сафіі». Акустыку Сафійскага сабора ацаніла і наша здымачная група. Міжнародны фестываль праходзіць у 20-й раз. У зале «Аншлаг». Вядомы дацкі арганіст Ханс Хрысціян Хейн – адзін з тых, каго фестывальная публіка ведае добра. Канцэртная праграма спецыяльная, у дуэце з салістам-барытонам. Для меня очень важно, что публика интересуется музыкой. Люди аплодируют, восхищаются. Орган Софийского собора отличается тем, что на нем можно играть и классику, и барочную музыку. Очень хорошо звучит. Арган-соло ў 4 рукі у дуэце са скрыпкай, трубой, флейтай і камерным хорам. Разнастайнасць жанраў – адметная рыса юбілейнага фестывалю. Наперадзе выступы музыкаў з Беларусі, России, Франции, Италии и Австрии. Стало доброй традицией в программу концертов включать ансамбли. Расширяет немножко и аудиторию нашу зрительскую, поскольку почему-то люди считают, что орган – это очень сложно. А в ансамбле с другими инструментами и репертуарный план расширяется, и зрительская аудитория. Усе канцэрты юбілейнага фестывалю прымеркаваны да круглай даты – 30-годдзя знакамітага полацкага аргана. Нядаўна яго мадэрнізавалі. Кароль інструментаў загучаў па-новаму. Поставили такой прибор, называется Z-комбинации, что упрощает работу органисту, когда он делает регистровки. У нас было 4 свободных комбинаций, и теперь у нас 9999 комбинаций. Штогод под зводами Софийского собора выступают не только знакомитые, але и пачынаючыя музыкі и коллективы. Усяго за час міжнароднага фестывалю тут пройшли 124 концерты, на якіх выступили музыканты з 22 краін. Анастасія Навумова, Марина Романовская, Александр Петровецкий, Навіны Полацк. Рэканструкцыя будынка былога народнага мастацкага вучылішча можа быць завершана ў наступным годзе. Зараз тут кіпіць работа. Як адраджаюць скарбніцу сусветнага авангарду, дзе працавалі Шагал, Малевіч і Лісіцкі, даведаўся Віктор Праліч. Амаль стагоддзя таму тут тварылі шэдэўры віцебскія авангардысты. Сёння ў гэтых сценах гаспадарыць кастрычніцкі вецер. Вось ужо на працягу 3 год з пераменным поспехам то кіпіць, то стаіць работа. Прычына таго не толькі фінансавая. Працэсы павольваюць і ўсплываючыя факты гісторыі. Падчас работ быў знойдзены магчымы аўтограф знакамітага скульптара Заіра Азгура. Яму было 15, калі ён рабіў першыя крокі ў мастацтве пад наглядам знакамітых выкладчыкаў, але як і ўсякі падлетак марыў аб славе. Совершенно случайно была найдена такая небольшая граффити, которую мы сначала не поняли, что здесь написано или изображено, а потом просто рассмотрели здесь автограф Заира Азгура. Вот. И мы связались с музеем Азгура в Минске, и, в общем-то, большая доля вероятности, что это на самом деле настоящий автограф. Пасля чаго тут з'явяцца таблічкі з надпісам «Мемарыяльная зона», якая дапускае работы толькі з дазволу галоўнага брыгадзіра і музейнага супрацоўніка. У цэлым жа дзеліцца з намі мастак Андрэй. Работы вядуцца нядрэнна, аднак хацелася б большай адказнасці будаўнікоў. Між іншым, у амбіцыйных планах адказных за справу надаць будынку першапачатковы выгляд. За гэтым стаіць скрупулёзнае вывучэнне архіваў і фотаздымкаў, што захаваліся да нашых дзён. Мало того, что оно здесь просуществовало несколько лет всего лишь, оно дало очень большой толчок для мирового искусства. И художники, которые здесь работали, они, в общем-то, разъехались по разным странам, континентам, скажем так. И я думаю, посетителям интересно будет знать именно вообще, куда это все привело.
И, соответственно, наш музей будет не просто музеем со стенами, да, там, с какими-то стендами. Это должен быть все-таки какой-то научный центр, в котором будет аккумулироваться вся информация об этом. А учитывая современные технологии, интернет и там все, что хочешь, вот здесь можно очень интересно сделать. Сумненняў не закрадаецца, новае жыццё будынку нададуць. Тут размесцяцца экспазіцыйныя залы. У цэнтры ўвагі будуць выбітныя асобы, якія праславілі горад над віной далёка за яго межамі. Стары будынак будзе адноўлены па плане 1923 года. Рэканструкцыя прадугледжвае захаванне ўнутранай планіроўкі пачатку 20-го стагоддзя. Аднак знойдзецца месца тут і сучаснасці. Дзякуючы новаму абсталяванню у Віцебску можна будзе выстаўляць карціны з парыжскага Лувра. Што да канчатковай рэалізацыі задумы, то тут лічбы пакуль нагадваюць абстракцыянізм. Выдзеленыя ў гэтым годзе 12 мільярдаў рублёў на аднаўленне асвойваюцца. Але не выключана, што да юбілейнага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску у наступным годзе на карце горада з'явіцца яшчэ адна славутасць. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Турфірма «Ілва» і турыстычны комплекс «Чырвоны бор», што ў Верхнядзінскім раёне сталі пераможцамі 13-го рэспубліканскага турыстычнага конкурсу «Пазнай Беларусь». Падведзены і вынікі спаборніцтваў сярод юных экскурсаводаў. Не першы год перамогу ў Віцебскую вобласць прывозіць вучаніца Суйкаўскай сярэдняй школы Александра Гвоздзева. Дзяўчынка працуе ў краязнаўчым музеі «Гісторыя Заронаўскага краю». Ацаніла экскурсію і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Старадаўні куфар, газавая лямпа, самавар. Калісьці гэтыя рэчы шмат значылі для нашых бабуль і дзядулю. Але сёння гэта проста экспанаты Заронаўскага музея. Гісторыю кожнага з гэтых прадметаў выдатна ведае вучаніца 10 класа Александра Гвоздзева. Дзяўчынка ўжо 5 год ладзіць экскурсіі для турыстаў і ахвотна дзеліцца цікавымі звесткамі пра унікальнасць свайго мястэчка. Відавочна, што Саша са сваёй будучай прафесіяй ужо вызначылася. Хочу на музейное дело. Как гісторыка-культурная спадчына, каб вярнуцца ў наш музей. І музей гэта як другі дом, бо ён зацягвае, а Лімсаціна гэта наша другая бабуля. Тут вельмі цікава, і гэта нясе радасць, што мы расказваем розным экскурсантам пра сваю Заронова, пра свой музей, і гэта нам вельмі падабаецца, каб іншыя захапляліся і хацелі ехаць да нас. Разгледзела будучую зорку музейнай справы дырэктар Людміла Нікіціна. Яшчэ ў малодшых класах яна звярнула ўвагу на актыўную дзяўчынку. Інтуіцыя настаўніцу не падвяла. Разам з Александрай яны даследавалі гісторыю свайго краю, сабралі ўнікальны матэрыял і распрацавалі цікавыя экскурсійныя маршруты, з якімі і перамаглі на рэспубліканскім конкурсе. Калі Саша праводзіць экскурсію, то у экскурсантаў непаддзельныя слёзы на вачах ад умілення, ад захаплення, таму што яны не чакаюць, што дзеці так будуць хораша расказваць, весці экскурсію па музею. Рэспубліканскі конкурс юных экскурсаводаў – ідэя, якая нарадзілася ў Віцебскім раёне. І Александра ўжо некалькі разоў прывозіла перамогу ў родны Заронаўскі музей. Чаму так атрымліваецца, растлумачыць вельмі проста. Дзяўчынка не толькі выдатна ведае экспанаты, а можа і шмат пра што іх распавесці. У экспазіцыі ёсць нават фамільная рэліквія Сашынай сям'і. 2012 год быў аб'яўлены годам кнігі. Вось гэтая вітрына змясціла найбольш старыя выданні малітоўных кніг. Габрэйскія, праваслаўныя, каталіцкія. А гэта вялікая кніга стараабрадцаў маёй прабабулі. Такія маленькія музеі не толькі захоўваюць спадчыну, яны выхоўваюць любоў да родных мясцін. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, навіны Віцебска. У Оршы ствараюць музей спорту. Ён размесціцца ў будынку лядовай арэны горада. Аснову экспазіцыі складаюць інфармацыйныя і фотаматэрыялы, якія распавядаюць пра перамогі аршанскіх атлетаў на міжнародных стартах, будаўніцтве ў горадзе буйных спартыўных аб'ектаў і развіцці шматлікіх відаў спорту. За дапамогаю стварэння экспазіцыі арганізатары звярнуліся да гараджан. Удар музею аршанцы ўжо перадалі шмат вымпелаў і значкоў. Спартсмены прыносяць сваю экіпіроўку і заваяваную ў розныя гады медалі и кубки. Мы когда выезжали на соревнования, ну, естественно, это были соревнования международного значения, всесоюзного значения, то там, как всегда, на этих соревнованиях присутствовал фотограф. И вот он сделал очень большую массу этих фотографий. Мы еще не все донесли, честно говоря, мы еще не все донесли. Обязательно донесем еще больше, ну, чтобы пополнить наш музей. Ветераны спорта предложили как идею создать музей спорта, который бы рассказывал о нашем Аршанском регионе, о наших достижениях, о наших чемпионах, о наших выпускниках, о тех, кто действительно вложил определенную, ну, скажем так, жизненную историю нашего региона в рамках спорта.
Спартыўныя дасягненні аршанцаў вядомыя ва ўсім свеце. Першыя крокі да поспеху тут рабіў прызёр 2 зімовых алімпіяд канькабежец Ігор Жалязоўскі. А ў гэтым годзе ўраджэнка Оршы бягуння Аліна Талай стала бронзавым прызёрам чэмпіянату свету па лёгкай атлетыцы. Калі сталыя зоркі айчыннага спорту займаюць пачэснае месца ў музеях спартыўнай славы, то юнаму пакаленню атлетаў яшчэ трэба заваяваць сваё месца пад сонцам. Прадстаўнікі 7 спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ прывезлі ў Віцебск сваіх выхаванцаў, каб разыграць медалі першынства вобласці па боксе. Як развіваецца алімпійскі від у рэгіёнах і хто адправіцца на рэспубліканскую спартакіяду дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ у Баранавічы, наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. Лідарства на рынгу аспрэчвалі больш за паўсотні баксёраў. Неблагі ўзровень падрыхтоўкі показалі юныя атлеты. Конкуренция была у пераважнай большасці вагавых катэгорый. Дети проявляют не такой интерес уже большой к спорту, в частности к боксу, где надо потерпеть, где надо тоже. Вот. Ну, я буду честным. Вот это лучшие ребята, которые есть у нас, может быть, в области, которые действительно приезжают и согласны терпеть, согласны работать день и ночь. У кожным раёне свая методыка падрыхтоўкі атлетаў. Трэнеры маюць асабістыя сакрэты, як вывесці падапечных на пік формы напярэдадні адказных стартаў. Майстар спорту Алексей Струк 7 гадоў працуе ў полацкай ДЮСШ. Ён падхапіў справу свайго настаўніка Владимира Нестерова. Кажа, што ў школе пануе рабочая атмасфера, і кожны нацелены показаць максимальны вынік. Постоянно участвую на соревнованиях, на областных, на республиканских, на турнирах. Всегда есть победители, призеры турнира. Работал 5 лет, сейчас взял помощника, второго тренера, тоже мастер спорта. Ну, развиваемся потихоньку. Отделение боксу Новополоцкой с дюшар номер 2 открылось 15 годов тому. Тут под контролем справу трымае один из ветеранов тренерского цеха в области Яўген Мядейка. Новополоцкие спортсмены складывают достойную конкуренцию витяблянам как на областной, так и республиканской арене. С набором, как и везде, сейчас не очень важно. Потому что, прежде всего, дети как-то заинтересованы больше компьютером. Но грамотные родители, которые, в общем-то, понимают толк в этом деле, конечно, приводят малышей, сидят на протяжении всей тренировки, наблюдают за своими детками, как они занимаются. Першае месца ў агульнакамандным заліку і права прадстаўляць рэгіён на рэспубліканскай спартакіядзе заваявалі баксёры абласной дюшар спорт-альянс. Яны першынствавалі ў 7 з 13 вагавых катэгорый. Таксама ў асобным заліку добра сябе праявілі выхаванцы ДЮСШ номер 3 Віцебска і горада Оршы. Акрамя выступлення на рэспубліканскай арэне, нашы маладыя землякі будуць абараняць гонар краіны і на міжнароднай. У канцы месяца віцебляне Алексей Лебедев и Вадим Крумачов у составе сборной Беларуси прымуць удзел у чэмпіянаце Еўропы сярод школьнікаў, які пройдзе ў Анапе. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Стартаваў 24-й чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па баскетболе сярод мужчынскіх каманд. У турніры прымаюць удзел 9 калектываў вышэйшай лігі. Гонар нашай вобласці ў нацыянальным розыгрышы цяпер будзе абараняць Віцебскі абласны баскетбольны клуб. Каб віцяблян дапусцілі да ўдзелу ў чэмпіянаце, былі прынятыя радыкальныя меры. Прызначаны новы антыкрызісны дырэктар. Яму неабходна было пагасіць былыя грашовыя запазычанасці, сфарміраваць каманду з мясцовых выхаванцаў, арганізаваць трэніровачны і гульнявы працэс, а таксама знайсці спонсараў для далейшага развіцця клуба. У выніку каманда «Рубон» змяніла назву на Віцебскі абласны баскетбольны клуб. Адной з першых у краіне ўнесла стартавы ўзнос на сезон і пачынае пагашаць мінулагоднюю запазычанасць. Решили мы прийти к этому названию, потому что клуб, он действительно областной. Учредитель у нас Витебский облсполком в лице управления спорта и туризма Витебского облсполкома. Ну и помогают нам фактически не только организации города, но и области. Поэтому мы решили прийти к этому названию. А аббревиатура ВОКЦОР добавилась по одной простой причине, что спортсмены нашего клуба являются учащимися данной организации. Это Витебский областной комплексный центр Олимпийского резерва. Мы с ними заключили договор и совместными усилиями оплатили заявочный взнос на участие в чемпионате сезона 15-16 годов. И сделали мы это одними из первых, что подчеркнула Республиканская федерация баскетбола. В сезон мы вступаем со сдержанным оптимизмом. Провели 2 учебно-тренировочных сбора, никуда не выезжали, проводили на месте. На базе Витебского центрального спортивного комплекса, то есть в режиме двухразовых тренировок.
Костяк команды сохранили, подписали контракты со всеми спортсменами. В нынешнем сезоне у нас будут абсолютно все воспитанники витебского баскетбола. Подчеркну, что сохранили лидеров Овсепяна Виктора, Овсепяна Марселя, то есть это достаточно ключевые, стержневые игроки нашего клуба. Витебской баскетбольной команды под назвой «Рубон» больше не існуе, а вось волейбольный клуб «Марка» свою назву захаваў. Абедзве команды Витебской области пачалі барацьбу ў чэмпіянатах Республики Беларусь и хутка паўстануць перад сваімі балельшчыкамі. Не забудем про футбольную и хоккейную дружыны, якія на гэтым тыдні згуляюць дома и на выездзе. Адным словом, аматараў гульнявых відаў спорту чакае насычаная праграма спаборніцтваў. Падрабязнасці, як заўсёды, ведае мой калега Сергей Мисуракин. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Вольга. У перыяд міжсезоння у галоўнай баскетбольнай камандзе вобласці адбыліся значныя змены. Не буду казаць аб усіх нюансах. Увагу засяроджу на галоўным. Цяпер мясцовыя гуліверы носяць назву «Вітебскі абласны баскетбольны клуб». У валейбалістаў таксама ёсць змены ў структуры каманды. Яе ўзначаліў новы дырэктар, але назва клуба «Марка» захавалася ранейшая. Але ўсё гэта тэхнічныя моманты. Давайце звернемся да спартыўнай афішы. Першаму барацьбу на гэтым тыдні уступіць хакейны клуб з Новаполацка «Хімік-СК». 26 кастрычніка на сваёй арэне ён прыме гродзенскі «Нёман». Гэты матч павінен быў прайсці раней, але ў сувязі з выступленнем гродзенцаў у лізе чэмпіёнаў сустрэча прызначана на рэзервовы дзень. А ўжо ў чацвер каманды Віцебскай вобласці правядуць традыцыйныя парныя сустрэчы. 29 кастрычніка «Хімік-СК» на выездзе згуляе з «Шахтёрам», а Віцебск з «Дынама Маладзечна». Праз 2 дні ў суботу нашы землякі памяняюцца сапернікамі. А зараз вернемся ў абласны цэнтр. 28 кастрычніка ў сераду валейбольны клуб «Марка» правядзе гульню 1/8 Кубка Рэспублікі Беларусь. Сапернікам нашых землякоў стане віцэ-чэмпіён нацыянальнага розыгрышу барысаўскі «Батэ». Пачатак гульні ў зале віцебскага ЦСКА ў 18 гадзін. А тым часам віцебскі абласны баскетбольны клуб другую запар гульню чэмпіянату Беларусі згуляе на выездзе. 30 кастрычніка сапернікам нашых землякоў будзе Гродна 93. І завяршу кароткі спартыўны анонс навінамі з футбольных палёў. У суботу 31 кастрычніка пройдзе 24-й тур чэмпіянату Беларусі. Новаполацкі «Нафтан» у родных стенах прыме Салігорскі «Шахтёр», а ФК «Вітебск» на поле цэнтральнага спартыўнага комплексу памерацца сіламі з «Торпеда Белаз». І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Я развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей, за нашых спартсменаў будзем балець разам. А мы працягваем. Кастрычнік – падыходзячая пара для рыбнай лоўлі. За трафеямі адпраўляюцца і аматары, і спартсмены. На возеры Янова ў Полацкім раёне адбыліся спаборніцтвы на Кубак Беларусі па лоўлі рыбы спінінгам з лодкі. Вуду і снасці взяла з сабой і наша здымачная група. Сейчас мы ловим разновидность джига, называется микроджиг, потому что тут небольшая приманка, тонкие снасти. Скрынка з прыладамі, спінінг і надзейная моторная лодка – арсенал сапраўднага рыбалова. Перад спаборніцтвамі абавязковы інструктаж і толькі пасля старт. Спаборніцтвы на вадзе працягваюцца 6 гадзін. За кожную злоўленую рыбу спартсмену налічваюцца балы. Вынік фіксуе суддзя. Пасля ўвесь улоў зноў выпускаюць у возера. Зачет идет от 21 сантиметра. Окунь. Щука идет зачет от 45 сантиметров. Такая же практика на чемпионатах мира, поэтому мы должны быть готовы. Маленького окуня несложно поймать, и можно поймать много, но это не очень интересно. Все-таки мы спортсменов подталкиваем к тому, чтобы они ловили крупную щуку, судака и крупного окуня. Афіцыйна спаборніцтвы па лоўлі рыбы ў Беларусі праходзяць з 2009 года. Спартсмены збіраюцца і летом, і зімой, у асноўным на вялікіх азёрах. Наряду с ловом рыбы спиннингом с лодок, мы еще культивируем, развиваем в Беларуси такие виды рыболовного спорта, как лов рыбы поплавочной, летней поплавочной удочкой, лов рыбы со льда на мормышку, лов рыбы на зимнюю блесну, лов рыбы фидером. На возеры Янова 19 команд. Латвійскі экіпаж відаць здалёк. На спаборніцтвы прыязджаюць кожны год. І не столькі за вынікам, вабяць беларускія краявіды. Для нас это уклад жизни. Это не значит, что хобби. Экономим на чем-то другом, но на снасти мы никогда не жалеем. Опытные спортсмены ведают, стабильно ловить на незнаёмым возеры трофейную рыбу без тренировки амаль немагчыма. Многие удзельники на спаборніцтвы приехали загадзя, познаёмиться с мясцовостью. У кожного свой секрет паспяховой рыбной ловли. В основном у нас клевал только окунь.
на него как бы и ставку делали изначально на тренировках, то, что находили судака и окуня, щуки не находили, поэтому старались ловить окуня. Спаборніцтвы працягваліся 2 дні. Трэцяе месца заняў экіпаж са сталіцы, другое зборная каманда з Мінска і Гомеля, а перамогу святкавалі спартсмены з Ашмяна. Анастасія Навумова, Марина Романовская, Александр Петровецкі, навіны Полацкі раён. Механік-аматар з Полацкага раёна сканструяваў гнома-дапаможніка. Такую мянушку яго аднавяскоўцы далі міні-трактару, які мясцовы кулібін сабраў з падручных матэрыялаў і без адзінага чарцяжа. Тэст-драйв правёў Артур Смалякоў. Вёска Богушева Полацкага раёна, радзіма кулібіна з беларускай глыбінкі, стварае Віктор Захараў не дзеля нажывы, а для душы. У гаражы механізмы, у думках эксперыменты. Інжынерам з вышэйшай адукацыі да гэтага аматара далёка. Каб ацаніць працу, шмат слоў не трэба. Вось такі кампактны трактар наш майстар на ўсе рукі сабраў за 3 тыдні ўсе дэталі са старога аўто. Зараз гэта незаменны памочнік у гаспадарцы. Сёлета разам ужо паспелі ўскапаць больш за 2,5 соткі зямлі. Красовер «Гном» уласнай зборкі тарахціць гучна, а едзе спраўна. Максімальная хуткасць 30 км ў гадзіну. Ёсць у гаражы і іншая тэхніка, хутчэй і больш. А побач механізмы, якія майстар ствараў з падручных матэрыялаў. Самаробны плуг і бульбакапалка. Тэхнічнай адукацыі у Віктара няма, а цяга да механікі з дзяцінства. Робіць усё без чарцяжоў. За 3 недели собрал вот этот маленький. Больше, да, может, за полгода собрал. Здесь какие тут детали. От москвича старые мосты вот эти их укоротил, обрезал. Двигатель купил на базаре новый. 13 лошадей. Остальное еще где-то вот на свалке что-то валяется такое. Подберу, или к токарю отнесу, подгоню, еще сам вару. Все вот это. Вот так вот и получается. Калісьці Віктор Олегович працаваў механізатарам жалезнага коня, ведае як 5 пальцаў. Гаворыць, без трактара ў гаспадарцы цяжка. За таленты залатыя рукі суседзі называюць унікума самаробкіным. Сёлета сам распрацаваў дызайн прысядзібнага участка. Уласны фонтан, драўляны млын і буслы ў поўны рост. Жонка і дачка не нарадуюцца. Не надо руками скапывать, все, это тракторком, это спашет, все легче, конечно. Я думаю, что такого мужа больше ни у кого нет. Задумак для хатняй гаспадаркі ў полацкага механіка хапае. Зараз прыглядаецца да рэшткаў металу ў гаражы. У планах тюнінг гнома паваротным плугам для ўзворвання глебы і машына для ачысткі снегу. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны Полацкі раён. Сапраўды багатая талентамі віцебская зямля. Нашы карэспандэнты шукаюць неардынарных людзей для таго, каб расказваць пра іх у выпусках навін. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск».